Візіт Святланы Ціхановскай у Париж і Брюссель стаў яшчэ адным крокам у намаганнях дэмакратычнай Беларусі вярнуцца на міжнародны парадак дня. У французскай сталіцы яна сустрэлася з дэпутатамі нацыянальнага сходу, падпісала парыжскі мемарандум аб супрацоўніцтве паміж дэмакратычнымі сіламі і парламентарамі Францыі, таксама заклікала заходніх палітыкаў браць хроснае бацькоўства над беларускімі палітвязнямі. У Брюсселі ж гаворка ішла пра падтрыманне грамадзянскай супольнасці, а таксама пра тое, як закрыць фінансавую дзірку пасля спынення амерыканскай дапамогі. Глядзіце інтэрв'ю з Брюсселя нашага карэспандэнта Алеся Сіліча. Святлана Георгіевна, ваш візит у Париж, який завершився вчора, включав зустрічі у Національній асамблеї Франції, розмови з французькими депутатами. Ці вдалося домагчися, окрім символічної підтримки, ніяких обіцянь, конкретних діянь відносно політичних в'язнів, які все ж залишаються за кратами у Білорусі? Ну, перш за ўсё, учора адбыўся вельмі важны крок, быў падпісаны парыжскі мемарандум. Гэта такі роудмэп па супрацы паміж дэмакратычнымі сіламі і парламентам Францыі. Гэта вельмі важная падтрымка. Канешне, мы шмат размаўлялі пра палізняволеных. Перш за ўсё, я прасіла, каб парламентары бралі godparent, да, над палітзняволенымі, каб дбалі пра іх, бо мы чулі шмат гісторый ад палізняволеных, што нават калі бяруць гэта ментарства парламентары, то можа яны проста недзе публічаць гісторыі беларускіх палітвязняў, але ніколі, напрыклад, не тэлефануюць сям'і палізняволенага, ці потым не дбаюць пра палізняволенага, калі ён ужо вызвалены. А гэта вельмі важна для палізняволеных, і таму гэта прагаворвалі. Таксама, канешне, размаўлялі, што яшчэ можна зрабіць, каб павялічыць ціск на рэжым Лукашэнка і вымусіць яго пайсці на саступкі і вызваляць людзей. І, канешне, як дапамагчы дэмакратычнаму руху. Такіх вось канкрэтных вынікаў не магу сказаць, бо імплементацыя ляжыць ўсё на ўрадзе, а парламентары гэта голас гучны, якія могуць называць рэчы сваімі імёнамі, дыктатуру дыктатурай, нелегітымнага прадстаўніка нелегітымным і так далей, а ўжо ўрады яны дзейнічаюць. Вы сустракаліся асабіста, я ведаю, са спікеркай парламенту Яэль Браун-Півэ. Пра што у вас ішла размова? Я ведаю, што спікерка пастанавіла стаць хроснай аднаго з палітычных вязняў. Да ініцыятывы далучыліся яшчэ 15 французскіх дэпутатаў. Што вы пра гэта думаеце, пра што гэта гаворыць і што гэта азначае? Да, яна згадзілася ўзяць пад апеку Лілію Качан, і для мяне вельмі важна, што жанчыны праяўляюць салідарнасць да жанчын, бо больш за сотні чалавек нашых жанчын знаходзяцца ў турмах, і гэта добры прыклад, калі спікер парламенту робіць гэты крокі, гэта такі вельмі ясны пасыл, меседж для астатніх парламентароў, што гэта таксама трэба рабіць. І я спадзяюся, што французскі прыклад, ён будзе прыкладам і для другіх парламентаў. Можа, ведаеце, людзі не разумеюць значэнне гэтай апекі. Яны не разумеюць, як важна палізняволеным чуць, нават потым, пасля вызвалення, што пра іх дбалі, што пра іх думалі, пра іх пісалі, пра іх клапаціліся. І мы на такіх сустрэчах расказваем, што тут не толькі справа каб праявіць салідарнасць, а гэта, можа, нават ратуе жыцці ў турме, калі людзі на мяжы ўжо, там, не ведаю, самагубства, бо ў вельмі цяжкіх абставінах, але калі яны даведваюцца, што пра іх думаюць парламентары там у нейкіх іншых краінах, то гэта дае ім моцы, што пра іх не забыліся, пра іх памятаюць, і хоць хтосьці будзе пра іх казаць на міжнароднай арэне. Падчас сустрэчы альянсу парламенцкіх групаў за дэмакратычную Беларусь гучала тэма сведчанні палітвязняў. Што, на вашу думку, найбольш уразіла вашых французскіх суразмоўцаў, і ці гатовыя яны перанесці гэтыя свае ўражанні на нейкія практычныя крокі? Ведаеце, ёсць, канешне, розніца, калі пра катаванні палізнявольных расказваюць людзі, нават родныя палізнявольных, як я ўжо 5 гадоў кожны дзень расказваю, як катуюць людзей, якія ўмовы для беларускіх палітвязняў у турмах, і калі гэта расказвае сам палітвязень, які праз гэта прайшоў, канешне, ўражанні зусім іншыя. І
калі вось людзі чуюць пра ўмовы, пра голад, пра холад, пра шыза, што немагчыма ні пісем, ні лістоў напісаць, ні атрымліваць ніякай камунікацыі з роднымі, то, канешне, для іх вось у моманце гэта вельмі балюча. Я спадзяюся, што гэта боль з імі застанецца, і яны будуць распаўсюджваць гэту боль, бо праз боль вось гэтая салідарнасць і прыходзіць. І там быў таксама прадстаўнік Латвіі, былы таксама палізняволены, і ён кажа, што для латышэй, вось ён пачаў распавядаць сваю гісторыю, таксама быў шок, што адбываецца. І я думаю, што больш усяго ўразіла, што які вялікі ціск і катаванні для палізняволеных і праваабаронцаў. Бо гэта людзі, якія проста рабілі сваю працу, і зараз з гэта вось такія тэрміны сядзяць. Ось, і, канешне, такія гісторыі яны кранаюць душу, кранаюць сэрца, і тады ось чалавеку больш хочацца зрабіць. І таму я кажу беларусам, што каб узмацніць вось гэтую міжнародную салідарнасць, нам патрэбныя гісторыі. На адных палітыках не пратрымаемся. Трэба, каб людзі, звычайныя людзі гэтай гісторыі чулі, каб ім было балюча, каб яны ўжо шлі да сваіх парламентароў, да ўрадаў і вымушалі рабіць больш справаў для Беларусі. Вы таксама казалі ў Парыжы пра тое, што дыктатуры часам падаюць тады, калі гэтага ніхто не чакае. Прынамсі, так было з Савецкім Саюзам. Ці гатовая Францыя, нагул Еўропы, на вашу думку, да моманту, калі Беларусь стане свабоднай і будзе адкрытая для пераменаў? Ну, я ўпэўненая, што зараз Еўропа больш гатовая да перамены Беларусі, чым у 2020 годзе, калі ўвогуле ніхто не разумеў, што адбываецца, ці дапамагаць, ці чакаць, што можа нешта зменіцца. І менавіта таму, можа, гэта была адна з прычын, чаму не змаглі даціснуць да канца, бо тады Пуцін сказаў сваё за Лукашэнку, а Еўропа, агульнадэмакратычны свет трохі не разумеў, што адбываецца. Але, канешне, за гэтыя 5 год мы зрабілі вялікую справу, мы інстытуцыялізаваліся, мы фармалізавалі адносіны з усім светам, мы змаглі, ведаеце, паказаць іншую Беларусь, не рэжымную Беларусь, праеўрапейскую Беларусь. І тое, што нас адрозніваюць ад рэжыму ўсе гэтыя гады і падтрымліваюць, гэта вялікае дасягненне. І, канешне, Еўропе, перш за ўсё, патрэбны стратэгічны план па Беларусі. Мы зараз гэта выпрацоўваем. І, конечно, ёсць шмат нюансаў, і мяняюцца абставіны, і тут, конечно, ўжо і геапалітыка гуляе вялікую ролю. Але наша задача, каб і мы самі, і Еўропа, перш за ўсё, была гатовая, калі адчыніцца акно магчымасцей, тады ўжо все будуць усё разумець, усё будзе ўжо на паперы. Канешне, план немагчыма скласці, бо могуць быць шмат якія сцэнары, але разуменне тое, што Беларусь патрэбная не толькі беларусам, але і для Еўропы у кантэксце бяспекі, перш за ўсё, але в кантэксце правоў чалавека, гэта ўжо відавочна, і ўжо калі будзе наступная магчымасць, сумневаў у гэтым ні ў кога не будзе. Вы толькі што вярнуліся літаральна перад гэтай нашай размовай з сустрэчы з прадстаўнікамі Еўракамісіі тут у Брусэлі. Я ведаю, што гаворка ішла сярод іншага пра падтрымку беларускай грамадзянскай супольнасці. Можна крыху канкрэтыкі? Мы ж все разумеем, што мы зараз людзі без дзяржавы. Наша дзяржава скрадзеная рэжымам, і людзям, якія робяць сваю працу, актывісты, медыя, праваабаронцы, культурныя дзеячы. Вось адзіная магчымасць, каб працаваць дзеля Беларусі, а не ведаю, там, таксістамі і там, у магазинах і так далей, гэта, конечно, еўрапейская дапамога. І калі амерыканская дапамога была спыненая, то такі ўтварыўся прабел у дапамозе. І зараз мы з Еўропай думаем, як вось гэты прабел ліквідаваць, бо патрэбы вялікія, вельмі малая капасіці у нашых
арганізацыяў і патрэбна яшчэ дапамагаць актывістам, якія ўнутры краіны. І вось тут на гэтай сустрэчы ўсе нашы сектары такі рабілі агляд, што ім патрэбна, каб выстаяць, і лепш не проста выстаяць, але і перамагчы абсалютна. Вось. І гэта добра, што такі фармат увогуле працуе, бо гэта упершыню можа за столькі год на такім высокім узроўні мы абмяркоўваем патрэбы беларусаў так сістэмна. Гэта было вельмі добрае практыкаванне для саміх беларусаў, каб разам сесці, падумаць, што якія патрэбы ёсць у грамадскай супольнасці. І я спадзяюся, што будзе павелічэнне дапамогі. Перш за ўсё мы казалі пра медыа і тлумачылі, што якой вялікай прапагандысцкай машыне медыа супрацьстаяць і як трэба змагацца за розум і за сэрцы людзей. І ўсе гэта разумеюць. Зараз шмат патрэб у свеце ўвогуле, але Беларусь павінна быць прыярытэтам. Зноў жа вяртаючыся да таго пункту, што Беларусь дэмакратычная, свабодная, патрэбна не толькі для нас, але і для Украіны, і для ўсяго свету. Дзякую вялікі. Сёння з намі была прэзідэнт-элект Беларусі Светлана Ціхановская. Алексій Ілліч, Белсат, Брюссель.